Каю! Купер супраць кота. Рыба ў каламутнай вадзе. Ну, тата, и я хочу поехать. Гэта спаборніцтва для бацькавых сыноў, а ты, калі помніш, дачка. Але я хочу з вами. Гэта традыцыя, Мілі. Я таксама ездзіў з дзедам, калі быў малы. Мы з татам пераможам. Вось гэта настрой. Не бойся, цукерка. Старая Мансон за табой прыгледзіць. Спадарыня Мансон, добра едьте. Хм, гэта было проста, падазрона проста. А гэта як тут апынулася? Гатовы, Куп? Чакай нас, галоўны прыз! Выязджаем! Будзе ачмурэнна. Можа, мы нават натрапім на бонга-бонга. Бонга-бонга? Па буцвельскай легендзе гэта вялізная пачвара на дне савінага возера. Вядома, яго ніхто не бачыў. О, глянь, якая там лужына. Закладзёмся, што расплёскаю ваду вышэй машыны. Здаецца, такіх гукаў раней не было. Оу, яшчэ лужыны! Упс, можа, я захутка здаваў. Ну, ніхто ж не пацярпеў. Стой, рыбацкае прывітанне. Ёсць рыбацкае прывітанне? Яно простае. Мезенцы, цяпер далонь, памахалі, малайчына. Староберт, рады, што ўбачыце, як мы з Дэнісам пераможам. Ніякі дарагі гаджет не дапаможа табе перамагчы Генры. Такая дружелюбная атмосфера. Ага, іх не спыніць. У фіналі на галоўным трафеі зноў будзе напісана прозвішча Бёртанбургераў. Маеш рацыю, тата. Мілі Бёртон Бургер. Мілі? Старая Мансон! О, спадарыня Мансон, гэта спаборніцтва для бацькаў і сыноў. Намякаеш, што мы з Мілі не здольны ў лёгкую перамагчы вас, хлопцы. Не. Вядома, не. Увага! Рыбалоўнае спаборніцтва Савінага возера для бацькаў і сыноў хутка пачнецца. Хадзем, Мілі, пора паказаць гэтым мужикам, як лавіць рыбу. Добра сказано, спадарыня Мансон. Гатовы, сыне? Гатовы! Па рыбу! Ведаеш, Мілі, у тваім веку я была на валаску ад таго, каб злавіць бонга-бонга. Бонга чагонга? Жахлівага монстра савінага возера. Больш за 300 фунтаў слізкага мяса. Парадак, тата! Адпачні, а мы парыбачым. Так, тата, можаш і паспаць. Маўчы, Куп. Наш сапраўдны тата сюды не нагой. Ён баіцца бонга-бонга, а мы не. Не, і мы збіраемся яго знайсці. Разашлём відэа па свеце і забагацеем. Прабач, тата. Я нікому ні слова. Усё ўзяў? Усё, што трэба для перамогі. Тады наперад! Падрыхтавацца! Пачынаем! Кажу табе, Бонга пад намі проста цяпер. Ён хаваецца. Ён не будзе хавацца цэлы дзень, праўда, тата? Добра прыдумаў, тата. Паплавай і паглядзі, дзе больш рыбы. Мы пераможам, мы пераможам. Мой мікрахвалёвы сонар для рыб здабудзе нам перамогу. Мікрахвалёвы? Хіба не трэба злавіць рыбу перад тым, як гатаваць? Прабач, тата, але было смешна. Каб злавіць рыбу, трэба думаць, як рыба. Зараз увайду ў ролю. Я плыву, я галодны, чаго мне з'есці? Паглядзім. Нешта слізкае? Або кусачае? Даўганогае? О, нешта крутое. Гей! Расступіцеся, шчанюкі! Так, а яшчэ кацяняты і хамячкі. У мяне клюе, клюе! О, што такое, Генры ўжо стаміўся? Тата, дапамажы! Ну і заблыталася. Я ўжо тут, юнга. Гэта дакладна Бонга-Бонга нас цягнуў. Азёрныя монстры такія падступныя. Ах, амаль выцягнуў. Ах. Не можа быць, што ён тут робіць? Ясна, што нічога добрага. Гэта спыніць яго. Коп, газіроўка яшчэ засталася? Так, вось, трымай. Гэй, Куб, што тут за шум быў? Бачыў нешта вялікае, слізкае кшталту, ну, не ведаю. Бонга-бонга! Бонга-бонга? Я была маленькай дзяўчынкай далёка ад берага. Са зброі толькі мазгі, яшчэ лодка і рыбацкія прынады. О, і перакус, пячэнькі з мармеладкамі. Я ўжо баюся і есці хачу. Бонга-бонга выскачыў з вады і з'еў маё пячэнне! Усю каробку! Круто! І паглядзеў на мяне, быццам я сама была вялікай пячэнькай. Я да канца жыцця глядзець на пячэнне не змагу. Настаў час для рыбнай артылерыі! Вось, трымай! Так, капітан! Бонга-бонга просто легенда. Так і скажу, калі ён з'есць тваё пячэнне! Гей, клюе! Малайчына. Добра. Стань адзін з вудачкай. Уяві, што яна частка цябе, як далікатныя вярбовыя галінкі, што качаюцца ад пяшчотнага брызу. А цяпер цягні, быццам апошні раз! А як жа далікатныя галінкі? Забудь, цягні з усіх сіл! Вось, гатова! Што гэта? Хустка і звышмоцная сетка для рыбы. Тата! Я выратавала вашу хусцінку. І ў спаборніцтве для бацькаў і сыноў, а яшчэ пажылых дам і дзяўчатак перамаглі Мансон і Бёртон Бургер. Усё ж прозвішча Бёртон Бургераў зноў на трафей. Кот? Мультфільм агучаны студыяй Гаварун Бай. Шчыра дзякуем Мацею Маланцы, Яліне Ваяйковым, Лявону С, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку, Андрэю Захарэвічу і ўсім фундатарам за падтрымку. Подпишись.